Актуальны мікрафон. Аналітычная праграма. Як стаць журналістам? Вось галоўнае пытанне, на якое мы паспрабуем сёння адказаць. І ў нас у студыі мы вітаем дэкана факультэта журналістыкі Беларускага дзяржаўнага універсітэта Вольгу Самусевіч. Вольга, добры дзень. Добры дзень. У нас журналістыку як прафесію сведамлялі як, ну, нешта асаблівае, гэта служэнне, гэта адказнасць перад грамадствам. Журналісты дапамагалі людзям у вырашэнні пэўных праблем, дапамагалі знаходзіць правільныя адказы, неслі праўду, можна так сказаць, выкрывалі нейкія недахопы. Вось сучасная журналістыка, яна адпавядае гэтаму ўяўленню? Вы ведаеце, ўсё, што вы пералічылі, сучасная журналістыка павінна адпавядаць, таму што гэта тыя асноўныя каштоўнасці, якім вызначаецца наша прафесія. Калі яна перастане быць такой і арыентавана на гэта, то яна перастане быць журналістыкай як такавой. Але ж час прынёс нейкія новыя якасці для журналіста. Канешне, безумоўна, застаючыся асноўнай ключавыя нашы тэндэнцыі, ключавыя каштоўнасці журналістыкі, ўсё роўна час мяняе на перш тэхналагічныя падыходы. І вось пашырэнне лічбавізацыі ў нашым свеце, канешне, прымушае і журналістаў засвойваць гэтыя тэхналогіі, працаваць па-новаму, працаваць з новымі тэхнічнымі сродкамі, і гэта павышае як мабільнасць, так і аператыўнасць нашай сувязі з аўдыторыяй. Ну, журналістыка ўсё больш сапраўды выходзіць у інтэрнэт, у сацыяльныя сеткі, у дадаткі, і таму журналісту патрэбна быць наогул вельмі мабільным, вельмі аператыўным, але ж галоўнае, у ёй задача несці праўду, несці гэта аператыўна, даваць ту інфармацыю, якая карысная грамадству, і перш за ўсё станоўчы вопыт. Пра гэта неабходна гаварыць. Канешне, вот Алена, вы якраз падкрэслі тыя якасці, якія адрозніваюць найперш прафесіянальную журналістыку ад розных благасферы, народнай журналістыкі, якую зараз модна. Зараз, па сутнасці, кожны чалавек, які выходзіць у інтэрнэт-прастору, часам называе сябе журналістам, але ж мы разумеем, што якраз журналістыка – гэта найперш паказчык таго, што мы павінны гаварыць праўду, павінны гаварыць гэта этычна, і галоўнае, чтобы аўдыторыя нам давярала. І калі мы будзем гаварыць неправду, мы згубім самае каштоўнае, што ў нас ёсць. Гэта давер людзей. Ну, я не згодны з тым, што станоўчы толькі вопыт. І прыгожую карцінку жыцця павінен ствараць журналіст. У нас іншыя задачы. Калі здараецца трагедыя і няшчасце, пра гэта нельга маўчаць, і гэта павінна трапляць на першую старонку таксама. Што тычыцца падрыхтоўкі журналістаў? Вот як падрыхтаваць такога журналіста? Ну, давайте з назвы пачнём. Пэўны час быў інстытут журналістыкі. Зноў журфак. Чым ён адрозніваецца ад інстытута? Вы ведаеце, гэта толькі структурныя пераўтварэнні. Насамрэч, у нас інстытут быў, паколькі было два факультэты. Адзін факультэт непасрэдна класічнай журналістыкі, другі факультэт павышэння кваліфікацыі перападрыхтоўкі. Другі факультэт ужо перарос толькі журналісткі напрамак. Там ужо пачалася перападрыхтоўка спецыялістаў з другіх сфер. І таму гэта было лагічна, што ён стаў асобнай структурай у складзе БДУ. А факультэт журналісткі, як быў амаль 75 гадоў назад з факультэтам, так зараз і застаўся сваім з брэндавай назвай. Прасцей журфак. Канешне. Ну, асабіста вы, у вас філалагічная адукацыя, на блізкая, такая роднасная. Ну, але ж не зусім журналістыка. А што вас з журфакам і з журналістыкаю наогуле звязвала да прызначэння на гэту пасаду? Ну, я адкрою, можа быць, такой сакрэт. Справа ў тым, што журналістка якраз гэта філалагічны профіль і кандыдаты навук па журналістыцы, гэта кандыдаты філалагічных навук, тое ж сама і магістры. Таму што найперш асноўная зброя журфака гэта слова журналіста. І без слова мы нікуды з вамі, як кажуць, не дзенемся. Слова можа зрабіць, як вы кажаце, стварыць і станоўчы малюнак, так і адмоўны малюнак. Таму тое, што вось зараз на журфаку працуе шмат людзей з розных накірункаў, і з філалагічных, і з эканамічных, і з палітычных, гэта вельмі добра, таму што журналіст найперш павінен быць абазнаны асобай ва ўсіх сферах жыцця. І мы не ведаем, куды пойдзе наш выпускнік заўтра, ці гэта будзе эканамічны глядальнік, ці ён пойдзе ў аддзелы культуры будзе святляць. Ну, я вам скажу, што вы не даведаецеся, кім стануць выпускнікі. І я вам
Больш за тое скажу, калі выпускнікі мінулых гадоў збіраюцца і кажуць, а хто ўвогуле вось з нашай групы працуе па спецыяльнасці? Аказваецца, некалькі чалавек, вельмі мала, застаюцца ў прафесіі. І што атрымліваецца? Дарэмна вы вучыце гэтаму? Навошта людзі атрымліваюць дыплом, калі яны потым не працуюць? Ну, мы часам трошкі стэрэатыпна разважаем, што журфак рыхтуе толькі журналістаў. Зараз журфак – это пляцоўка для падрыхтоўкі спецыялістаў па сувязі з грамадскасцю. Гэта і літаратурныя рэдактары, якія ідуць у выдавецтвы. Гэта спецыялісты, літаратурныя работнікі. Гэта значна шырэй. Але тое, што, канешне, у прафесіі застаецца не так шмат людзей, як нам бы хацелася, на жаль, гэта так. Таму што, канешне, прафесія журналіста, акрамя таго, што яна вельмі адказная, яна і вельмі складаная. Гэта праца 24 гадзіны ў суткі, гэта праца самаадданая. І, канешне, не кожны гэта вытрымлівалі. Але я вам скажу яшчэ і той факт, што сёння, вы бачыце, адбываецца медыятызацыя ўсіх сфер жыцця. І нашы спецыялісты неабходны ва ўсіх і прамысловасці, таму што ёсць прэс-цэнтры, прэс-службы, сайты арганізацыі, прадпрыемства. Таму сказаць, што не засталіся ў СМІ, гэта адно. Але тое, што засталіся па прафесіі многія, калі ідуць рэдактарамі сайтаў крупнейшых прадпрыемстваў, гэта таксама некім чынам журналісцкі падыход павінен там быць. А ўвогуле набор які зараз? Мы чакаем, на гэты год яшчэ набору няма, мы чакаем лічбы. Лес, спадзяемся, што прыблізна недзе 70 бюджэтных месцаў будзе выдзелена, паколькі ў нас некалькі спецыяльнасцяў, я ўжо гэта адзначала, і групы будуць абавязкова. Ну, але дакладныя лічбы прыёму. Значыць, бюджэт яшчэ столькі ж не бюджэт. Ну, недзе так прыблізна. Так што немала? Немала. Ну, давайте мы ўсё ж такі раскажам, як паступіць на журфак сёння, бо мы памятаем у свой час, як гэта было складана, колькі было іспытаў, і сачыненняў, і творчых конкурсаў, і ўсё гэта ў некалькі этапаў. Ну, сёння, калі бачыш на гэтае заданні цэнтралізаванага тэсціравання, здаецца, што гэта нашмат прасцей. І паступіць на журфак таксама прасцей. Ну, можа быць, вы раскажаце ўсё ж такі, як выбраць лепшых і ці грае ролю сёння творчай здольнасці? Безумоўна, я думаю, што факультэт журналістыкі заўжды быў творчым, ён творчым застаецца. І таму тыя іспыты, якія засталіся, акрамя цэнтралізаванага тэсціравання, усе нашы абітурыенты праходзяць іспыт творчасць, дзе які складаецца з двух этапаў. Першы этап – это якраз пра тое, што вы ўзгадвалі, тое ж творчае сачыненне публіцыстычнага характару, якое таксама ацэньваецца, і другі этап – гэта творчае субяседаванне. І менавіта на творчым субяседаванні найбольш выразна здолеюць абітурыенты паказаць свае здольнасці. Там абавязкова паказаць сваё партфолію. І вельмі радую, што многія, яшчэ зусім па сутнасці дзеці да нас прыходзяць і прыносяць па 30-40 публікацый са сваіх рэгіянальных выданняў, з раённых газет. Гэта як нішто іншае паказвае матывацыю гэтых студэнтаў. Акрамя гэтага ёсць размова, гутарка, дзе якраз і вызначаецца, скажам так, грамадска-палітычнае асэнсаванне, наколькі яны валодаюць сітуацыяй у краіне, наколькі у іх такі бэкграунд вельмі харошы, інтэлектуальны і сацыяльны. Без гэтага ніяк, таму што, канешне, ЦТ не паказчык здольнасці менавіта творчых. Да, гэта здольнасці інтэлектуальныя, нейкія разумовыя, але творчыя здольнасці можна ўбачыць толькі калі сядзіш і глядзіш у вочы сучасным абітурыентам. Гэта вельмі добра, што ёсць матывацыя да прафесіі, але ж вот мне часам падаецца, што не ўсе матываваныя журналісты прыходзяць студэнты-журналісты. Калі з імі вот размаўляеш, яны гатовыя пайсці там, дзе больш грошай. І вось ведаеш, вот только что раздался звонок. Быть, не тых прымаеце. Да, а Сергей Иванович написал, вот только что нам протелефоновал, вы говорите, а вы ведаете, вот я захаваю журналистские кадры, коли у той же районцы низкая плата. Вот как все-таки донести до журналиста, что, может, не их самые головные гроши, хотя сегодня, ну, это, так сказать, наше вымирение, а мальчик, что не головное. Усё ж важно, где можно реализовать свои творческие здольности, каких творчих вышей можно дойти. Может, сапраўды с той районки можно дойти до головного, потом редактора, великого политоглядальника. Канешне, безумоўна, можна і з раёнкі дайсці да высокага глядальніка і стаць вядомым чалавекам, знакамітым. Але, на жаль, канешне, мы бачым, што пакаленне мяняецца. Зараз ўсё ж такі жаданне зарабляць грошы часам
выходзіць на першы план больш за матывацыю і за жаданне стаць проста чалавекам, які даносіць інфармацыю, якую даносіць праўду. Чалавекам прафесіі. Канешне, канешне. На жаль, такая тэндэнцыя існуе. Хто сёння са студэнтаў гатовы і ідзе ў прафесію дзеля таго, каб рызыкаваць жыццём? Каб аддаваць увесь свой час, каб не хадзіць у адпачынак. Но розныя бываюць сітуацыі, якія вымушаюць вось так працаваць. Канешне, розныя сітуацыі, і магчыма нават за 4 гады яны да канца і не зразумеюць, пакуль не стануць працаваць непасрэдна ў журналістыцы, што іх чакае ў прафесіі. Але ёсць, паверце, застаюцца здольныя, матываваныя студэнты, якія гараць вочы, якія не глядзяць на заробкі, а глядзяць на тое, што ім хочацца здзейсніць сваю мару і быць журналістам, сапраўдным журналістам. Мы казалі пра тое, якія да нас практыканты прыходзяць, но я не ведаю, каго там куды камень кінуць у бок тых, хто іх рыхтаваў на журфаку, што не навучылі, што робіць памылкі. Ну, можа быць, гэта хібы школы, мабыць. А можа быць, са школы прыйшлі, можа быць, і вы таксама не вельмі задаволены, як сёння рыхтуюць у школе. Ну, я не хачу, як кажуць, скідаць у кагосьці камень, але справа тым, што, канешне, ёсць у мяне, вот, я магу назіраць, таму што ўжо 20 гадоў працую, больш за 10 гадоў у прыёмнай камісіі працую, бачу, якія прыходзяць да нас абітурыенты. І шчыра скажу, што вось падрыхтоўка ў школе якраз для цэнтралізаванага тэсціравання зніжае іх камунікацыйныя здольнасці. Яны слаба могуць разважаць, яны горш сталі пісаць тыя ж самыя сачыненні, таму што няма такого развіцця пісьмовага мыслення, пісьмовага маўлення. Гэта накладае адбітак, ну, разумееце, і, канешне, вот гэта электронныя тэхналогіі, калі абітурыенты, школьнікі прывыклі праз смс-кі, праз вайберы, там не трэба вялікіх паведамленняў, яны прывыклі вельмі коратка выказваць сваё меркаванне. А гэта, ну, ніяк не садзейнічае таму, што яны стануць хорошымі прафесіяналамі, будуць цудоўна валодаць словам. І часам прыходзіцца нехта псіхалагічна працаваць, щоб яны змаглі раскрыцца і, ну, раскрыць свой талент і здольнасці менавіта творчыя для таго, щоб маглі гаварыць, камуніцыраваць, таму што камунікацыя гэта на першым журнале. У наш час, ну, большасць заняткаў, я так мяркуюся, ж была па-беларуску. Як зараз на журфаку? Я не скажу, што больш па-беларуску, у нас усё-такі дзве дзяржаўныя мовы. Тут абсалютна не пытанне шматмоўнасці і колькі дзяржаў. Ну, гэта пытанне валодання, мовамі, якое павінна быць на прафесійным узроўні. І калі не хапае гэтага студэнтам, то трэба задумацца, можа быць, мала беларускага гучыць, бо вы ж разумееце, мы, напрыклад, працуем на беларускай мове. Конечно. І прыходзяць студэнты, якія, ну, калі б яны вучыліся ў беларускамоўным асяроддзі, гэта было б адразу зразумела. Ну, сказаць, што ў нас, канешне, беларускай мове сёння не скажу. Ёсць у нас шэраг дысцыплін па-беларуску. Вы самі бачыце, што я заўжды па-беларуску камуніцыру і заўжды падтрымлю гэта студэнтаў. У нас ёсць студэнты, якія таксама пастаянна размаўляюць па-беларуску. Але, канешне, асяроддзе пераважна рускамоўнае. І, канешне, гэтага не хапае для таго, щоб былі цудоўныя навыкі беларускамоўнага маўлення ў студэнтаў. Але мы, паверце, робім усё магчыма для таго, щоб яны гэта атрымалі. Ну, вы неяк мяняеце сітуацыю асабіста вы? Канешне, мы імкнемся да таго, щоб ўсё ж такі менш было тэорыі, а больш практычнага навучання, щоб яны чулі сябе, чулі другіх і менавіта вучыліся на тым, што яны слухаюць. Гэта вельмі важна, таму што паказаць, як раней на дошцы, вот гэта памылка, гэтага сёння недастаткова для студэнтаў. Трэба, каб яны гэта самі адчулі і гэту памылку выправілі. Толькі тады яны будуць гаварыць правільна. Што тычыцца паступлення, то ну, як вы лічыце, зараз позна выпускнікам ісці на факультэт журналістыкі, калі прыняць рашэнне менавіта сёння? Гэта рашэнне павінна было быць, скажам так, год таму, каб падрыхтавацца, каб назбіраць публікацыі, альбо яшчэ можна паспець? Паспець заўжды можна, але, канешне, шансаў у тых, якія працуюць даўно, якія ўжо працуюць, бывае, з 7-8 класа да нас прыходзяць у школу маладога журналіста, канешне, гэта дзеці больш матываваныя, яны больш напрацавалі публікацыі, для іх будзе гэта прасцей і лягчэй. Але ў той жа час, разумееце, адукацыя адкрытая, паспрабаваць можа кожны. Калі ласка, мы запрашаем.
Мы працягваем нашу размову, і за той перапынак, што ў нас быў, мы атрымалі некалькі тэлефанаванняў. І ведаеце, яны, можна сказаць, палярныя. Вось у нас слухачка Ірына гаворыць, што заважае, што часта ў эфіры і тэлебачанне, і радыё вельмі гучыць такая грубаская мова з вобразамі, з метафарамі. А слухачка з Нісвіжа гаворыць, што яна вельмі добра, што ў нас больш гучыць беларуская мова, сакавітай, яркай, вобразнай. Вось ведаеце, як? Все-таки треба журналісту добрая мова. І от я думаю, што вот вы ўжо сказалі ў першай частцы нашай размовы, што гэтаму надаецца ўвага, то есть філагічнай такой вот базе. Канешне, філагічны складнік вельмі моцны, і ў нас якраз звяртаюцца пытанні культуры маўлення і на рускай, і на беларускай, і стылістыцы. Канешне, хацелася бы магчыма больш, але за тыя 4 гады шмат не, я кажу, у дысцыпліну не ўключыш, і нам хочацца максімальна панарамна прадставіць розныя магчымасці для нашых студэнтаў, якія звязаны не толькі з моўным бокам, але і з эканамічным, з палітычным, з культурным і іншымі. Ну, журналістыка гэта і вучоба на факультэце журналістыкі гэта не толькі тэорыя, гэта практыка. Самае галоўнае, каб журналісты, будучыя журналісты, студэнты праходзілі практыку ў рэдакцыях, у нейкіх дырэкцыях, на тэлебачанні, радіё, газеце. Як вот гэта справа ў вас пастаўлена? Вы ведаеце, практык, якія абавязкова студэнты праходзяць іх. У нас вельмі ёсць шмат цікавых праектаў. Мы запрашаем журналістаў, практыкаў весці нашы заняткі. Таму што, канешне, тэорыя – гэта тэорыя, но без практыкі журналістам не станеш. Вот літаральна недавно пачаў працаваць у нас праект з СБ, і гэта акадэмія СБ, дзе якраз прыходзіць і дырэктар-рэдактар СБ Жук Дмітрий Александрович, яго журналісты праводзяць такія трэнінгі, майстар-класы са студэнтамі. І мне падаецца, што вось якраз такія формы ўзаемадзеяння, калі і трэнінгі праводзяцца, і лекцыі чытаюцца, і дыскусіі, і пасля гэтыя ж студэнты прыходзяць непасрэдна працаваць у рэдакцыях, гэта будзе садзейнічаць таму, што якраз тыя людзі, якія выйдуць са сцен журфака, будуць больш падрыхтаваныя да прафесіі. А дарэчы, вось работадаўцы, яны задаволеныя вот якасцю тых кадраў, якія вы падрыхтавалі? Можа, і у вас такая адваротная сувязь ёсць? Ну, вы ведаеце, канешне, нараканняў таксама хапалі, з другога боку вельмі шмат і падзяк, таму што, канешне, безумоўна, ёсць тыя студэнты, якія ўжо з другога, з трэцяга, чацвёртага курса актыўна супрацоўнічаюць са СМІ і іх адназначна забіраюць па размеркаванні да сябе. Канешне, нам хацелася, щоб такіх студэнтаў было больш. І мы будзем да гэтага імкнуцца. Але, канешне, нараканнёсь, мы спрабуем іх выправіць. Праводзім навукова-метадычныя семінары менавіта заказчыкамі кадраў, дзе падрабязна слухаем, якія нараз дысцыпліны нам ключыць, якія змены ўвесці. І я вам скажу шчыра, што літаральна на гэты год мы ўвялі недзе 25 новых дысцыплін толькі па заказу прадстаўнікоў сродкаў масавай інфармацыі. Тое ж самае з кампетэнцыямі журналістаў. Зараз робім апытанне, і тыя кампетэнцыі, якія вызначаць працадаўцы, тыя мы будзем закладваць у вучэбныя дысцыпліны, вучэбны план для таго, што падрыхтаваць, і нараканняў гэтых не было. То есть ідзе трансфармацыя сродкаў масавай інфармацыі, узнікаюць новыя сродкі масавай камунікацыі, так. І на гэта трэба рэагаваць. Абавязкова і новыя формы, і метады, і ўзаемадзеянне. І гэта абавязкова павінна быць адразу ўключана ў вучэбны працэс, таму што мы інакш не паспеем падрыхтаваць тых, хто павінен ужо працаваць літаральна вот заўтра у студыях, у радыё, на тэлебачанні. Таму імкнемся гэта зрабіць сёння, падрыхтаваць спецыялістаў. Ольга Міхайловна, мне вельмі вот хвалюе такое пытанне. Калі сустракаюся журналісты, вы ўжо неяк гэта абазначылі, таму што можа не хапае вот тым такіх грамадзянскіх ведаў, грамадзянскай пазіцыі. Вот сапраўды яны неяк так вот заточаны на зарабляць грошы. Але ўсё ж трэба гаварыць о том, што мы існуем у нашым прававым полі нашай дзяржаўнасці. Мы павінны ўсё-такі несці тое ідэю нашай дзяржаўнасці. Мабыць, гэта галоўнае ў студэнтаў, мабыць, гэта галоўнае выхоўваць. І калі школа можа недзе не дапрацавала. Вось ўсё-такі, каб таму мы не хацелі, ўсё ж журфак, гэта некая ідэалагічная ўсё-такі ўстанова. А што, хіба студэнты не такія? Хіба яны не маюць сваёй пазіцыі? Я таксама не згодзен з гэтым. Я думаю, кожны чалавек, ды той яшчэ, які ідзе на журфак, ён і з пазіцыі, і неяк
разумее сваю ролю ў жыцці і цікавіцца, пра што сёння пішуць і чытае кожны дзень і глядзіць кожны дзень навіны, так што але яшчэ сутыкаюся, калі не ведаюць нашага, в общем-то, дзяржаўнага будаўніцтва і не могуць назваць нашу верхнюю палату. Вось чыя гэта недапрацоўка? Ну, я вот прашу шчыра скажу, што вучэбныя планы прадугледжваюць якраз і гэтай кампетэнцыі, таму што ў нас ёсць дысцыпліны грамадзянская пазіцыя журналіста, сацыяльна адказнасць журналіста і сацыялогія журналістыкі, паліталогія журналістыкі. Гэтыя ўсе дысцыпліны ёсць, але, канешне, мы разумеем, што гэта не толькі фарміруецца падчас нейкіх дысцыплін, гэта фарміраванне, скажам так, грамадзянскай сталасці павінна адбывацца пастаянна і дома ў сям'і, і у грамадскім асяроддзі. Канешне, безумоўна, і гэта павінна быць сумесная праца, таму што скласці віну толькі на тое, што журфак, напрыклад, не падрыхтаваў, дастаткова не падрыхтаваў, то, канешне, гэта лёгка. Але вот зрабіць сумесна падрыхтаваць чалавека, які будзе мець акрамя прафесійнай некай дасканаласці яшчэ і сацыяльную такую сталасць, то гэта, мне здаецца, гэта сумесная праца і грамадства ў тым ліку. Вольга Цымусевіч, дэкан журфака БДУ 284-87-21, наш тэлефон 1062, кароткі нумар для СМС. А што вы думаеце ўвогуле пра нашу вышэйшую адукацыю і яе масавасць? Вы яшчэ, мол, ці засталі той час, ці не, калі ўсё ж такі, і ў сярэдняй адукацыі былі, ну, так званыя дзве ступені. Пасля 8 класаў ішлі працягваць і атрымліваць сярэднюю адукацыю. Пасля 10 класаў у вышэйшай навучальнай установы. Але ж гэта была меншасць. Сёння большасць ідзе і спрабуе свае сілы. Ну, ведаеце, я заўжды за тое, каб людзі былі адукаваны і павышалі сваю адукацыю на працягу ўсяго жыцця. І сёння мне падаецца, у нашым беларускім грамадстве нават адной адукацыі недастаткова. Трэба развіваць, а тым больш, калі мы кажам пра журналістыку, я заўжды нават заклікаю нашых студэнтаў, закончылі журфак, ідзіце яшчэ на перападрыхтоўку, ідзіце на іншы факультэт, таму што жыццё настолькі імклівае, настолькі яно запатрабавана, што казаць пра масавую, гэта цудоўна, калі ў нас ўсё грамадства імкнецца да вышэйшай адукацыі. Таму такое ваша пытанне, ну, я найперш за тое, щоб людзі развіваліся і адукоўваліся на працягу ўсяго свайго жыцця. Можа быць, і журналістаў, як тых эканамістаў, у свой час выпусцілі шмат. І калі нават журфак гадоў на 10 закрыць, то, можа быць, і хапіла б кадраў. Ну, я пра тое, што прафесія наша з такой, ўсё ж такі, ёсць такое адценне элітнасці. Заўсёды было ў журналістыкі, яна пераходзіць у масавасць. Вы ведаеце, та адукацыя, якую мы даём, гэта, канешне, такая грунтоўная база для працы ў шэрагу, на шэрагу розных пасад. Канешне, з аднаго боку вы правільна скажам, сказалі, што некая элітнасць тут у нас згубляецца. Але з другога боку, у сувязі з тым, што адбываецца, мы не кажам толькі пра сродкі мас інфармацыі. Мы кажам пра метызацыю ўвогуле ўсяго асяроддзя, якое ў нас з вамі адбываецца. Паглядзіце, дзе, якая ёсць фірма, арганізацыя, установа адукацыі, некая дзяржаўная установа, у якой бы не было менавіта некага медыйнага сродку, медыйнага цэнтру. І вельмі важна, каб якраз нават на прадпрыемства, арганізацыю пайшлі якраз выпускнікі журфака, людзі, як вы самі правільна сказалі, і прафесійна, і ідэалагічна, маючы аснову для гэтага. Таму, калі не закрываць пытанне толькі тым, што толькі мы рыхтуем для сродкаў масы інфармацыі, а рыхтуем увогуле для дзяржаўных арганізацый, дзе вельмі важна, щоб медыйнымі працэсамі ўпраўлялі спецыялісты, то якраз ніякім разе не трэба журфак зачыняцца. Наадварот, звяртацца да журфака і браць адтуль гэтых спецыялістаў, якія здольныя напаўняць наша медыасяроддзе, віртуальнае асяроддзе талковым контэнтам. Ну, у нас формы ўласнасці маюць абсалютна роўныя, таму не для дзяржаўных рыхтуем. І журфак таксама не для дзяржаўных арганізацый рыхтуе спецыялістаў. Для краіны, канешне. Для краіны. Каму ж, калі не дэкану задаць пытанне, а добры журналіст, ён хто? Якімі якасцямі павінен гэты спецыяліст валодаць? Выпускнік журфака, акрамя дыплома, што ў яго у галаве, які вопыт ён павінен назапасіць за гэтыя, нехай 4, а не 5 гадоў?
Ведаце, некаторыя касці мы ўжо з вамі называлі, гэта і грамадзянская сталасць, гэта і камунікабельнасць, гэта і культура маўлення, ну гэта тыя якасці, якія павінны быць, але безумоўна, павінна весціся напрацоўка яшчэ практычных навыкаў. І практычныя гэта навыкі, гэта найперш праца з тэкстамі на розных платформах, неважна для вэб, для радыё, для тэлебачання, гэта мы павінны гэтым валодаць. І некімі тэхніка-тэхналагічнымі кампетэнцыямі, але найперш на што мы павінны арыентавацца, гэта, канешне, найперш тое, што павінна быць арыентацыя, вытрымліваць прававое поле, мы павінны ведаць, мець прававую культуру найперш, і важна вельмі прафесійная этыка журналіста, таму што без гэтага якраз гэта і будзе адрозніваць прафесіянальнага журналіста ад таго ж блогера, таго чалавека, які проста прэтэндуе на гэта званне. Гэтаму вучаць? Канешне, безумоўна. Я думаю, что на завершение нашей размовы сегодня можно привести такие чудовные звонок, які только что мы отримали из Верхнединского района. Наш слухач на ВУМ подкреслил, что журналистика, в общем, сфера такая эмоциональная, и вельми шмат женщин працуе у журналистицы. Он говорит, мабуть, это не выпадково. Вот, ему вельми нравится наоборот такая эмоциональная журналистика, где шмат эмоций, яркости, описания якой-нибудь такой картинки. Вот он напередодні 8 сакавіка віншую усіх жанчын журналістаў з гэтым цудоўным веснавым святам, і асабіста вам Ольга Михайловна перадае таксама свае віншаванні і вялікі пажаданні таго, щоб на факультэце журналістыкі больш было цудоўных жанчын, цудоўных кадраў, і каб наша журналістыка поўнілася прафесіяналамі. Да віншаванню, канешне, далучаюся, але куды больш жанчын у прафесіі, таксама пытанне. Ну, сапраўды, куды яшчэ больш? У журналісткі сёння жаночы твар, але я не думаю, што гэта дрэнна. Наадварот, калі будзе прыгожы і таленавіты гэта твар журналістыкі, гэта будзе толькі на карысць нам усім. Сёння ў нашай студыі была Ольга Самусевіч, дэкан факультэта журналістыкі Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Актуальны мікрафон. Аналітычная праграма.